У 3 разы больш гародніны вырасцілі сёлета гаспадаркі Магілёўскай вобласці. Аднак калі морквы, цыбулі, буракоў нарыхтавалі больш, то вытворчасць таматаў наадварот знізілася на 14%. Летась за страт сваю дзейнасць спыніла аграфірма Вейна. Цяпер у вобласці засталося толькі 2 гаспадаркі – фірма Кадзіна і Рассвет імя Арлоўскага, дзе вырошчваюць таматы. Ці магчыма павялічыць вытворчасць мясцовай цяплічнай гародніны, цікавілася наша здымачная група. Сезон гародніны ў гаспадарцы Кадзіна доўжыцца з марта па лістапад. Зараз цяпліцы абеззаражваюць, каб падрыхтаваць іх да новай расады. У выдатках на вытворчасць прадукцыі, што вырошчваецца ў Кадзіна, 1/5 складаюць энерганосьбіты. Энерганоситель на нас привязаны к курсу валют. То есть, если в прошлом году курс был один, а в этом году уже совершенно другой, и он на данный момент вырос к уровню прошлого года на 25%, то и затраты у нас выросли к уровню прошлого года по энергоносителям на 25%. Свою продукцию Кадзіна продае по цане крыху танней, чым прывазная гародніна, часам сабе на страту. Але ўвесь ураджай неабходна рэалізаваць, каб хаця б пакрыць выдаткі. У гэтым сезоне розніца ў кошце паміж айчынным і імпартным таматам складала ад 30 до 50%. Замежная гародніна хоць і таннее, але яе карысць у спецыялістаў выклікае шмат пытанняў. Что такое дешевая привозная продукция? Она не свежая, она обработанная, в ней и пестициды. Потому что если касается, например, томата, да, это тот продукт, который выдерживает большую транспортировку, маркетинг. И чтобы она дошла свежей в каком-то надлежащем товарном виде, ее, конечно, обрабатывают. 2 мясцовыя цяплічныя гаспадаркі не здольныя забяспечыць таматамі і агуркамі насельніцтва Магілёўскай вобласці. Таму гародніну мы вымушаны імпартаваць. Краіны-суседкі будуюць цяплічныя гаспадаркі, каб вырошчваць прадукцыю круглы год. А гэта, кажуць спецыялісты, дадатковыя страты, якія без падтрымкі пакуль не пад сілу. Круглы год нам требуецца дасвечванне, но мы не можам сябе гэта пазволіць, потому што ў нас очень дарагая электраэнергія. Айчынная гародніна з'явіцца ў магазінах па вясні. И тут уже выбор за покупником. Алена Соловьева, Виталь Алексеенко, Александр Тарасов. Новини регион.